Дзеля чаго на расійска-беларускіх вучэннях Захад-2025 будуць апрацоўваць выкарыстанне ядзернай зброі арэшніка. Якім можа быць беларускі кантэкст перамоваў Трампа з Пуціным на Алясцы і якой цэной можна выйсці з палітычнага крызісу, якім апынулася Беларусь пасля 2020 году. Добры дзень, тут Ганна Соўваць, гэта Пік Свабоды. Мы ў жывым эфіры з намеснікам прадстаўніка ў абароне і нацыянальнай бяспецы аб'яднанага пераходнага кабінету Дмітрыем Шчагельскім. Добры дзень. Добрый день. Ну, хотя бы Свобода начинает трансляции секунду в секунду, все-таки майстэрства, досвід і традыцыі нікуды не дзеюцца. Дзякуй, мы ў жывым эфіры. Я заклікаю нашу аўдыторыю задаваць вам пытанні, а таксама каментаваць нашу размову, калі, канешне, гэта для вас бяспечна. І сёння мы будзем у тым ліку падсумоўваць вынікі 5 гадоў пасля падзеяў 2020 году, але пачаць я хацела з вашай ацэнкі падзеяў гэтых дзён. 13 жніўня пасля закрытай нарады ў Лукашэнкі міністр абароны абвясціў аб ядзерным складніку на вучэннях Захад-2025 у верасні. Віктор Хрэнін заявіў, што на расійска-беларускіх вучэннях адпрацуюць, я цытую, планаванне выкарыстання ядзернай зброі і арэшніка. Давайте послухаем яго. Конечно же, мы планируем отработать вопросы планирования применения ядерного оружия. Это для нас важный элемент стратегического, прежде всего, сдерживания, как требует глава государства. Мы должны быть готовы ко всему. Это все-таки оружие повышенной могущества, которое способно нанести неприемлемый ущерб тому врагу, тот, который пожелает или захочет вступить на территорию нашей страны. Что касается орешника, про него уже не раз говорил глава государства, все решения приняты, место определено, работы идут. Ну, мы, конечно же, и в рамках нашего учения «Запад» также вместе с нашими российскими коллегами отработаем вопросы планирования применения данного вида оружия. Мы готовимся к войне. Ну, вот вайсковыя вучэнні Захад-2025 у пэўным сэнсе аналаг манеўраў Захад-2021, пасля якіх пачалося паўнамаштабнае ўварванне ва ўкраіну. І ядзерны складнік, вот, у дадзеным выпадку, пра які гаворыць міністр Хрэнін, ці гэта шараговы складнік вучэнняў, ці гэта пагроза заходнім краінам, ці пэўнае пасланне да перамоваў Трампа і Пуціна, як бы вы вызначылі? Я б вызначыў, што, разумееце, трэба разглядаць эту сітуацыю крыху больш шырокім кантэксце. У кантэксце рамкі вайны, якая ідзе ў рэгіёне, у кантэксце адносін паміж Захадам Расійскай Федэрацыі і таго супрацьстаяння, якое адбываецца, пачынаючы з 2022 года у ўсходняй Еўропе. Значит, по нашай мадэлі, якую мы выпрацавалі і працягваем, так сказаць, вывучаць сітуацыю ў рамках прадстаўніцтва па абароне і бяспекі, мы лічым, што, ну, скажем так, гэта наша гіпотэза, якая дае зразумець, што адбываецца. Я зайду крыху здалёка, но тады гэта будзе мець сэнс стратэгічны, а не просто там каментар, што такое арэшнік і як яго і навошта там Хрэнін пра гэта кажа. Значит, по нашай мадэлі сёння Расія і Пуцін знаходзяцца ў даволі цяжкай сітуацыі, звязанай перш за ўсё з унутранай палітыкай, з тым, што працягваць вайну ў том варыянце, у якім яна ідзе, і перамагчы ёй Расія не мае неабходнай колькасці сілаў і сродкаў. І у той жа момант, калі спыніць вайну і просто, напрыклад, па лініі баявога соприкосновения, як ёсць зараз, гэта можа выклікаць унутраную крызу ўнутры Расійскай Федэрацыі. Справа ў тым, што Расія і насельніцтва Расіі традыцыйна даволі лёгка пераносяць ваенныя паразы. Таксама даволі лёгка пераносяць палітычныя паразы, але вайскова-палітычная параза, якая адбываецца адначасова, выклікае, так у гісторыі было не адзін раз, расійскай гісторыі, унутрыпалітычную крызу, якая можа прывесці і да змены ўлады, і да змены фармацыі. А гэта значыць, што гэта рызыкі для правячага класа Расійскай Федэрацыі і асабіста для Пуціна, а ведаючы расійскія традыцыі, магчыма, і рызыкі захавання ці незахавання жыцця, а не толькі ўлады. Дзеля таго, каб прадэманстраваць перамогу, России абсолютно необходимо домагчыся того, что Захад перестане оказывать допомогу Украине. Причем не только Злученные Штаты, но и краины Европы. Для гэтага, ведаючы любоў Пуціна до асіметрычных дзеянняў, яго любоў да Лідл Харта і яго Strategy of Indirect Action,
мы не выключаем, что Россия паспрабуе выкарыстаць які-то інструмент, які прымусіць Захад пайсці на перамовы. Одним з таких инструментов может быть, например, уторгнение у Сувалкинский коридор. Там есть варианты только по литовской части, або по польской и литовской. Это могут быть действия одной из краин Балтии. Это может быть выкористание ядерной зброи, тактичного ядерного боеприпаса. Не обовязково на территории Украины, но, например, на территории Балтийского моря, например, стратосферный подрыв. Для того, каб прымусіць Захад пайсці на перамовы. Яшчэ раз, вось тое, што мы кажам, гэта всего лишь інструмент. Яны могуць быць розныя. Магчыма, не ўсе мы можам спрагназаваць. Но мэтай выкарыстання гэтага інструмента з'яўляецца прымусіць Захад пайсці на перамовы і дамагчыся таго, каб задача мінімум. Гэта Захад перастаў аказваць дапамогу Украіны. Задача максимум гэта пратэставаць 4 і 5 артыкул статуса НАТО. Ну, я так разумею, вот эти все спробы робятся с допомогой и праз территорию Беларуси. Так, и вот здесь возникает роль Беларуси. При магчымым выкарыстанні ядерной зброі вельмі верагодна, што яна будзе выкарыстана з тэрыторыі Беларусі, і здесь уже узнікае і Хренін, і беларускія збройныя сілы, і Арешнік, і ўсё астатняе. Чаму з тэрыторыі Беларусі? Таму што з аднаго боку Беларусь не ядерная краіна, што бы там Лукашенко не казаў, ядерная зброя расійская, ўсе гэта цудоўна разумеюць. З другого боку, калі яна будзе выкарыстана з тэрыторыі Рэспублікі Беларусь, а інфраструктура для гэтага створана і разгорнута на дадзены момант, то у Захада будзе даволі цяжкая сітуацыя, цяжкі выбар, такая сітуацыя стратэгічнай невызначанасці. Як рэагаваць і што рабіць? Значит, данная риторика Хренина выглядае крыху смешна, шчыра кажучы, тому что тактычны ядерны боеприпас не з'яўляецца чымсьці, што на сённяшні дзень по ацэнках выкарыстаны 1, 2 і нават 10 або 15, што можа прывесці да чагосьці абсалютна, як бы гэта сказаць, як вам сказал, там непрымальнага ущерба для, значит, другого боку. Калі мы кажем по применению его по сучаснай войне, по линии боевого соприкосновения, то нічога асабліва ён не змяняе. По городах гэта крыху іншая гісторыя. Значит, и это же риторика белорусских войскоўцаў, режимных войскоўцаў, давайте скажем так, яна абсолютно укладаецца у модель, якая існуе ў Расійскай Федерацыі, дээскалацыі праз эскалацыю. І таму зараз з'яўляецца гэта історыя пра Арешнік, з'яўляецца гэта історыя пра, так сказаць, трэнаванне. Ну і ёсць яшчэ адзін аспект. Па нашых ацэнках зараз вось гэтыя вучэнні, якія праходзяць 2025, яны хутчэй за ўсё ІПСО, якое направлено на тое, каб вызваць, скажем так, рэакцыю заходніх краін, заходніх палітыкаў, у тым ліку там украінскага боку на гэтае вучэнне, як гэта было і пред паўнамаштабным уторгненнем у 22 годзе, калі было некалькі момантаў, калі вбрасывалась інфармацыя, што вось-вось-вось зараз пачнецца уторгненне, но не пачыналася. Вельмі верагодна, больш рызыку... Гэта не значыць, што 100% гэта ІПСО, но з нашага пункту гледжання першая кропка, так сказать, рызыкоўная па часе, гэта вучэнне 2025, но больш верагодна, што калі не будзе дасягнута дамоўленасць з Захадам, а падстаў для яе мы зараз не бачым, калі не будзе не спынены баявыя дзеянні Украіны, не бачна, як гэта магчыма зрабіць, то больш рызыкоўны перыяд гэта весна наступного года. Справа ў тым, што ў Европе есть дефіцыт газа. Мы бачым, што ідуць, так сказаць, значная частка удараў як дронаў, так і ракет Расійскай Федерацыі апошнія некалькі месяцаў, нават больш за некалькі месяцаў, яна ідзе па сховішчах газавых, украінскіх, якія былі самымі вялікімі ў Европе, і па інфраструктуре газавай. І калі зіма будзе холоднай, то Европа вельмі верагодна сутыкнецца з дэфіцытам газа, які не можа быць успоўнены выключна з дапамогай танкернага флота. І тады Расія можа паспрабаваць яшчэ раз вяртацца да выкарыстання газа як зброю для шантажу Европы і для того, каб дамагчыся для сябе пераваг у перамоўным працэсе.
Мы ў жывым эфіры піку свабоды разам з намеснікам прадстаўніка у справе абароны нацыянальнай бяспецы аб'яднанага пераходнага кабінету Дмітрыем Шыгельскім. Вы можете задаваць яму пытанні ў жывым чаце да гэтай размовы альбо каментаваць. Я прапаную перайсці да найбольш абмеркаванай падзеі цяпер у свеце. Это планаваная сустрэча на Алясцы прэзідэнта ЗША Дональда Трампа і расійскага кіраўніка Владзіміра Пуціна. Які беларускі кантэкст тут можа быць у выпадку паспяховых, непаспяховых перамовах, працягу гэтых перамоваў уже з Владзімірам Зеленскім, калі так атрымаецца? Вельмі цяжка казаць, ці будзе гэты беларускі кантэкст на бліжэйшых перамовах. Але собственно, відавочна, што у нас ёсць некалькі фактараў, якія носяць стратэгічны характар, не залежаць ад прозвішча президента Украины або от прозвища президента Злучених Штатов. Перший фактор. Беларусь и режим Лукашенко з'являються соагресорами в этой войне. Другий фактор. Беларусь тому, так як яна геаграфічна расположена, до тых пор, пока яна з'являецца і будзе часткай адзінай групоўкі войскаў паміж расійскай і беларускай, нават калі яна просто дае магчымасць выкарыстоўваць сваю тэрыторыю, рэзка пагаршае бяспекавую сітуацыю ў рэгіёне. Таму што межа, калі абаронная межа праходзе, як казаў Зеленскі у сваім выступе на Мюнхенскай канферэнцыі, абаронная межа Европы праходзе па ўсходняй межы Беларусі, Украіны і краін Балтыі, то яна амаль у 2 раза меншая, чым тая межа, якая праходзіць по граніцах заходніх Беларусі, там паўночных, паўднёвых і заходніх. Значит, гэта першы момант. Геаграфія. Другі момант – гэта сутнасць рэжыма і наяўнасць факта саўдзела ў агрэсіі. Значит, пытанне беларускае мы лічым раней ці пазней, так ці інакш, непазбежна узнікне ў перамовах. Не абавязкова, што гэта будуць тыя перамовы, якія зараз плануюцца на Аляскі. Магчыма, гэтыя перамовы, нават калі яны будуць суперпаспяховымі, у чым я асабіста вельмі сумняваюся, таму што не бачу таго, аб чым магчыма было б дамовіцца. Значит, нават калі яны будуць суперпаспяховы, раней ці пазней, у нас узнікае наступнае пытанне. До ўторгнення 22 года худа, бедна, як-то працавалі міжнародныя правілы, і у тым ліку хельсінскія дамовы, якія вызначалі, як жыве Европа, па якіх правілах, па якіх нормах рэгулююцца адносіны, у тым ліку ў сферы бяспекі паміж краінамі в Европе. Пасля гэтага уторгнення, не толькі пасля яго, у тым ліку гэта і Югаславія, у тым ліку гэта і Грузія, у тым ліку гэта і тыя праблемы, якія былі ў Малдове, у тым ліку гэта і тое, што адбывалася ў 2014 годзе. Тым не менш, на дадзены момант ніякіх правіл больш не існуе. Значит, гэтыя правілы павінны якім-то чынам узнікнуць. Пасля чаго і як, гэта аддзельнае пытанне. Но для того, каб они узніклі, неабходнасць правядзення не проста перамоваў, а бяспекавай канферэнцыі. І вось на гэтай бяспекавай канферэнцыі непазбежна устане пытанне Беларусі. І таксама пытанне, а хто будзе прадстаўляць Беларусь? Будзе гэта адна дэлегацыя з боку рэжыма, будзе гэта некалькі дэлегацый. Калі гэта будзе дэлегацыя з боку дэмакратычных сілаў, пытанне, хто будзе ў гэтай дэлегацыі, як яна будзе фармавацца, і як все гэта будзе праходзіць. То есть невызначанасці здесь шмат. Но тым не менш, пра што, як мне падаецца, можна казаць даволі ўпэўнена, што пытанне Беларусі будзе ўзнята, яно будзе абмяркоўвацца. І у мяне, Дмітрый, да вас такое больш шырокае пытанне, як да чалавека, які вельмі шмат гадоў сошыць і ёсць часткай беларускай палітыкі. Ці ёсць у вас адказ на гэтае пытанне? Чаму ўсё вось так? Лукашенко 31 год ва ўладзе. Беларусь цяпер хаўроснік Расіі ў вайне супраць Украіны. Вялікая эміграцыя з краіны, пагроза страты незалежнасці. Вы ўдзельнічалі ў праекце «Свабода сведкі Лукашэнкі», і вы казалі, што Лукашенко быў непазбежным прэзідэнтам. І вот тое, што Беларусь і беларусы цяпер перажываюць, гэта таксама непазбежна. І як у гэтым кантэксце разглядаць падзеі 2020 году? Слухайте, вы задаете занадта широкое пытанне, про якое можно казаць гадзінамі.
Значит, ну давайте паспрабуем ісці по нейкіх тэзах, якія з іх нешта выстраіць. Першае. Стан грамадства, стан палітычнай культуры, стан палітычнай адукацыі, дасведчанасці, у якім знаходзілась Беларусь у 91-94 годзе, рабіў у тым ліку і асаблівасці нацыянальнай культуры, і ментальнасці, і гісторыі, рабіў прыход Лукашенка да ўлады непазбежным. До, скажем, 20-го года, хотя у нас были моменты 96-го, 99-го, 1-го, 6-го, 10-го, громадство и система кіравання, якую стварыў Лукашенко, ну, як-то не тое, что зусім задавальнялі и громадство, и улада один одного, но як-то соіснавалі. У 20-м годзе адбылося тое, что называется пераходам колькасці ў якасць, калі ты змены, якія накапліваліся фактычна там 26 год з 94 года, а по вялікім рахунку і з 90-го, 91-го, яны накапіліся, і гэта вызвала канфлікт паміж грамадствам, якое стало занадта складаным, больш сучасным і больш цывілізаваным, і сістэмай кіравання, якая засталася даволі прымітыўнай. Ну, гэта парадзіла 20-й год, тыя выступы, тое, што там было, і, адпаведна, рэакцыю контррэвалюцыйную з боку рэжыма Лукашенко, які паспяхова рэвалюцыю падавіў, но тым не менш тое, што тыя прычыны, якія вызвалі гэтую крызу, яны нікуды не дзеліся. Таму я абсалютна перакананы, што раней ці пазней нас чакае паўтор 20-го года. Ну, не звычайна гэта будзе не тое же самае, но гэта будзе выступы людзей, гэта будзе внутрыпалітычная крыза, і вот здесь узнікае пытанне, як яна будзе праходзіць, а гэта ўжо залежыць у тым ліку ад беларускіх дэмакратычных сілаў і ад нас. Ад нашай працы, перш за ўсё, з грамадствам унутры Беларусі і перш за ўсё з іх разуменнем, што і як будзе. Ну і відавочна, што ёсць фактор вайны, ёсць фактор канфрантацыі, ну і шмат яшчэ якіх фактараў, якія на ўсё гэта ўплываюць. Ну і шмат гаворыцца пра акно магчымасцяў, якое ў Беларусі мае з'явіцца. У нас трошки зараз праблемы з сувяззю, я спадзяюся, яна вось-вось адновіцца. Так мы размаўляем з прадстаўніком аб'яднанага пераходнага кабінету, намеснікам прадстаўніка аб'яднанага пераходнага кабінету ў справе абароны і нацыянальнай бяспекі Дмітрыем Шыгельскім, і у нас трошки праблемы з сувяззю. І мы чакаем, што літаральна цяпер Дмітрый Шыгельскі адновіць сувязь, і я хотела нагадать про конференцию. Я прошу прощения, у меня как бы все нормально, я ничего не бачу, никаких проблем, я не ведаю, я есть. Добра. Значит, это с нашего боку была проблема. Так, Дмитрий, я хотела, про что вас запытаться, вот как раз проходила недавно конференция «Новая Беларусь» в Варшаве 9 жніўня, вы были яе удзельнікам, и там аб'яднаны пераходны кабінет ініцыяваў правесці нацыянальны дыалог, заклікаў арганізаваць круглы стол дзеля выхаду з палітычнага крызісу ў Беларусі з удзелам усіх палітычных грамадскіх сілаў, і кабінет лічыць, што правядзенне такога круглага стола магчымае ў межах транзіту ўлады ў Беларусі, калі гэта будзе адбывацца. І да круглага стола прапануюць прыцягнуць міжнародных пасярэднікаў з краінаў-партнераў і ключавых міжнародных арганізацый. Ваша ацэнка гэтай ініцыятывы, яе рэалістычнасці? Ну, по-першае, мне падаецца, што ініцыятыва не нова. Мы памятаем, што былі спробы правядзення перамоў з Лукашенко апозіцыі ў 99-м годзе пры пасрэднічестве ОБСЕ, тады, калі гэтым займаўся Ханс-Георг Вік. Перад гэтым быў, по-моему, 96-й, но я дакладна не памятаю гэту історыю, я больш вывучаў кейс 99-м. Калі мы кажам пра сучасны перыяд гісторыі, то прапанова правесці круглы стол узнікла ў жніўні 20-го, як толькі была створана координацыйная рада, і з тых пор яна нікуды не дзявалася. Праблема не ў міжнародных пасярэдніках, праблема не ў гатоўнасці ці негатоўнасці апозіцыі, там ёсць некаторыя неразуменні з майго пункту гледжання, но яны не носяць стратэгічнага характара. Асноўная праблема гэта як прымусіць Лукашенко і яго рэжым за гэты круглы стол сесці і распачаць гэты дыалог. Значит, я абсолютно перакананы, што сёння рэжым Лукашэнкі знаходзіцца ў кропкі біфуркацыі. Ім прыйдзецца рабіць выбар паміж спробай аднавіць незалежнасць
пачаць круглы стол з апазіцыяй, у тым ліку з захадам, магчыма па польскаму абразцу, магчыма па яшчэ якому-то, но сэнс не у як бы фармальнасцях, сэнс у тым, што гэта павінен пачацца працэс менавіта перамоваў і нацыянальнага дыялогу па пошуку разумення і прымірэння таго грамадзянскага канфлікта, які існуе, ну, як бы фармальна з 20-го, з майго пункту гледжання, там больш за 100 гадоў, можна казаць пра 1863 з гэтага моманту. Значит, або чакаць да таго, калі выбухне наступны раз, ну тады гэта ўжо не будуць перамовы, тады гэта ўжо рызыка грамадзянскай вайны або ўцягванне Беларусі ў глобальную вайну. Там могуць быць розныя сцэнары. І тады уже для тых, хто для Лукашенка асабіста, для яго сям'і, для атачэння, для асноўных бізнесоўцаў, гэта ўжо будзе пытанне не пра мы жадаем перамаўляцца, не жадаем перамаўляцца, а гэта можа быць пытанне проста пра фізічнае іх выжыванне. Як адначасова і пытанне пра захаванне Беларусі як незалежнай дзяржавы і беларусаў як нацыі. Но цяперашнія умовы ў краіне, геапалітычныя умовы, ну, ніяк не паказваюць на тое, што рэжым гатовы на такі нацыянальны дыялог, што гэта пытанне фізічнага выжывання. Я магу цалкам уявіць Святлану Ціхановскую, каманду, якія сядуць за гэты стол і будуць браць удзел. Вот, мне вельмі цяжка уявіць, ну, магчыма, акрамя міністра замежных справаў Беларусі, калі такі дазвол будзе, хто з боку ўладаў Беларусі можа ў гэты момант знаходзіцца за гэтым круглым сталом. Якія маглі б вы патлумачыць, якія все ж такі асноўныя умовы павінны быць, каб улады, рэжым захацелі гэтага круглага стала, пагадзіліся на яго? Ну, слухайце, мы можем вельмі шмат спекуляваць, якія умовы, але асноўная умова, адзіная неабходная, гэта жаданне, воля і рашучасць Лукашенка і яго атачэння пайсці на гэты дыялог. Усё астатняе гэта проста інструменты прымуса. Яны могуць быць як палітычныя, дыпламатычныя, фінансавыя, эканамічныя, там кінетычныя, вайсковыя, міжнародныя і гэтак далей, і гэтак далей. Але асноўнае гэта зразумець зараз тая частка рэжыма, якая прымае рашэнне, што гэта неабходна перш за ўсё ім, ці не зразумець. У гісторыі такіх прыкладаў шмат. Ну, як бы Романовы маглі калісьці пайсці, напрыклад, пасля рэвалюцыі 905-906 года на тое, каб пачаць працэс трансфармацыі краіны, каб пачаць працэс трансфармацыі грамадства, але як і зараз беларускім уладам на якім-небудзь там 10, 11, 12, 13, 14 годзе ім казалася, што навошта? Усё цудоўна, рэвалюцыя задаўлена, хто сядзіць, каго расстралялі, каго забілі, астатніх выціснулі в эміграцыю, усе баяцца слова сказаць, эканамічны рост ёсць, все зашибісь, навошта нам, так сказаць, гэтым займацца, мы перамаглі. Ну, перамагчы-то у кароткатэрміновай перспектывы перамаглі, але ж пасля мы ведаем, чым скончыў Романов і яго сям'я. Ну, штыкамі і кулямі ў падвале Іпатьеўскага дома, а пасля ямай з навозам і з вёскай. Я лічу, што вельмі верагодна, што калі, так сказаць, разуменне гістарычнага працэса і разуменне сваёй адказнасці, ну, хаця б за сваё асабістае, ну, у тым ліку і за дзяржаву з'явіцца у, скажем, палітычнага кіруючага класа таго рэжыма, які зараз кантралюе Беларусі насельніцтва, то такі дыялог магчымы. Калі, значит, не з'явіцца, ну, значит, ёсць верагоднасць таго, што мы пойдзем па эскалацыйнаму сцэнару. Будзе гэты сцэнар выключна нацыянальным? Магчыма. Можа быць, гэты сцэнар справакаваны інтэнсіфікацыяй вайсковых дзеянняў у нашым рэгіёне? Таксама магчыма. Значит, но тым не менш, тое, што я казаў і ў 15-м годзе, і ў 20-м, не змянілася. Стратэгічная, асноўная праблема гэтага рэжыма, тое, што спосаб кіравання не адпавядае патрабаванням грамадства і не адпавядае патрабаванням часу. І гэтая праблема нікуды не дзенецца, не глядзячы на тое, колькі людзей яны перасаджаюць або выціснуць в эміграцыю. Якая цена выхаду з палітычнага крызісу, якім апынулася Беларусь пасля 2020 году? Ну, цана для дэмакратычных сілаў, цана для рэжыму, на якія саступкі гатовыя ісці?
тым ліку людзі ў Беларусі, што яны здольныя дараваць. Паводле аб'яднанага пераходнага кабінету з іх прапановай так умовы для гэтага круглага стала спынення рэпрэсій, вызвалення палітычных зняволеных. Пакуль не выглядае это правдападобным. Я уже казаў на канферэнцыі ў дэбатах і паўтарю яшчэ раз. Не может быть никаких перадумоваў для круглого стола. То есть формально, конечно, для риторики, для того, как сподобаться своей цельметовой аудитории, можно выдвигать какие заўгодна. Але основное, это воля и жаданне абодвух бакоў на гэтыя перамовы и на гэты круглый стол пайсці. Потому что отказ от гэтых перамоваў с абодвух бакоў мае страшэнную цену. Гэта можа з майго пункту гледжання, гэта верагодна вядзе да грамадзянскай вайны, што значна горш за ўсё, што мы маем зараз, і мае значна больш высокі кошт, чым той, які нацыя заплаціла ўжо. Гэта уцягванне ў вайсковыя дзеянні і распаўсюджанне вайны на тэрыторыю Беларусі, напрыклад, пасля выкарыстання ядзернай зброі, з чаго мы пачыналі. Гэта толькі адзін з магчымых інструментаў, не адзін, далёка не адзін. І гэта пытанне пра захаванне Беларусі як дзяржавы, а беларусаў як нацыі. Таму я быў перакананы і застаюся перакананы, што няма ніякіх чырвоных ліній і не можа быць ніякіх перадумоў. Калі будзе добрая воля з абодвух бакоў, гэты дыалог і гэтыя перамовы трэба пачынаць. Прычым, што людзі гатовы, не гатовы, мне падаецца, што зараз пытанне, ведаеце, у нас праблема ў тым, што палітыкаў шмат, дзяржаўных дзеячоў не хапае. Палітыкі гэта тыя, хто арыентуецца на меркаванне людзей, на сіюмінутную папулярнасць, колькі лайкаў дадуць, колькі галасоў сабраць, якая сацыялагічная падтрымка будзе. А дзяржаўны дзеяч это людына, якая думае пра тое, пра судьбу краіны, пра судьбу нацыі, пра судьбу лёс дзяржавы. Так вот, мне падаецца, што з чаго бы магчыма было пачынаць гэты дыалог, першае, гэта ж падпісанне амністыі, прычым для абодвух бакоў. І для тых, я весь час чую, нет, конечно, перамовы, але мы там посадим силовиков, проведем люстрацию, значит, ОМОН и так далее. Я цудоўна разумею, праз які боль, страты, у тым ліку праз забітых, праз рэпрэсіі прайшла значная частка нашего грамадства. Але калі мы не пойдзем і не будем гатовы казаць пра гатоўнасць падпісаць амністію для ўсіх бокоў і ўсіх удзельнікаў 2020 года, у тым ліку і для сілавікоў перамоў не будзе. Таму што навошта ім тады гэтыя перамовы, калі яны будуць разумець, што сёння яны сядаюць з намі за круглы стол, а заўтра на лаву падсудных. Дмітрый, скажыце, калі ласка, калі гаварыць пра персаналій, каго вы бачыце за гэтым круглым сталом, які можа адбыцца з абодвух бакоў? З таго боку, хутчэй за ўсё, сам Лукашенко не пойдзе. Я думаю, што гэта будуць яго прызначэнцы. Каго б я хацеў, разумееце, мне вельмі цяжка сказаць, каго б Александр Лукашенко прызначыў на гэтую ролю. Асабіста я б хацеў бачыць двух людзей. Шэймана, калі ён будзе яшчэ жывы, і Віктора Лукашенка, калі казаць пра той бок. Там могуць быць іншыя варыяцыі. Калі казаць пра наш бок, то здесь значна все больш фармалізавана. Гэта пытанне пра то, што на дадзены момант у нас існуюць только 3 інстытуалізаваныя структуры, якія рэпрэзентуюць беларускую апазіцыю. Я сам могу шмат чаго казаць дрэннага і крытыкаваць, і мне не ўсё далёка падабаецца, але рэчаіснасць такая, якая ёсць. Інстытуалізаваных структур сёння ў беларускай апазіцыі 3. Гэта офіс Светланы Ціхановскай, гэта аб'яднаны пераход і гэта каардынацыйная рада. Адпаведна, гэтыя 3 структуры і павінны будуць вызначаць склад дэлегацыі, умовы, магчымасць падпісання і гэтак далей, і гэтак далей. І калі я бачу заявы, што да, там павінны быць шырокі спектр колаў, разумееце, гэта дэмагогія насамрэч. Таму што, значыць, шырокі.
Ну вось возьмем усе групоўкі, усе НГО, а пасля знойдзецца нехта і скажа, а вось мяне ніхто не прадстаўляе. І мяне таксама, ну нехта не ў сэнсе Степан, а у сэнсе знойдзецца там чалавек або якая-то маленькая групоўка, скажуць, а мы вось не дэлегавалі, таму і наш прадстаўнік павінен быць. І калі мы пойдзем вось по таким крытэрыям, што мы фармуем дэлегацыю з максімальна шырокім прадстаўніцтвам, то крытэрыяў насамрэч няма. Я лічу, што крытэр адзін – гэта інстытуалізаваныя структуры, якія так ці інакш у большай ці меншай ступені маюць знешнюю легітимнасць. І калі казаць пра офіс Ціхановскай, то як мінімум ён меў легітимнасць на 2020 год па выніках выбараў. Но ўсе гэтыя тры структуры маюць знешнюю легітимнасць праз падтрымку і прызнанне розных міжнародных структур і інстытуцый. А маглі б вы патлумачыць, чаму вы лічыце, што на баку ўладаў Беларусі за гэтым круглым сталом павінны сядзець Віктор Шэйман і Дмітрий Лукашенко? Віктор Лукашенко. Віктор Лукашенко. Выбачайце, Віктор Лукашенко. Ну, таму што я лічу, што гэтыя людзі, якія ўплываюць на сітуацыю, і пры ўсіх, так сказаць, праблемах, звязаных з рэпутацыяй, з біяграфіяй, все мы пра ўсіх ведаем і все разумеем, тым ці не менш гэтыя людзі, якія карыстаюцца ўплывам і могуць адказваць за свае словы. Потому что усе астатнія, за выключэннем Александра Лукашенко, зусім не суб'ектны. Якія б там не былі прозвішчы, гэта будуць не суб'ектныя людзі. В ідэале, конечно, каб за гэтым сталом знаходзіўся непасрэдна Александр Лукашенко. Увесну ў нашым эфіры Вольга Карач, прадстаўніца ініцыятывы «Наш дом», казала пра тое, што яна бачыць, ну, можа, мы, магчыма, пра розныя трошкі ініцыятывы гаворым, але тым не менш сэнс вот такога круглага стала, што яна бачыць Зянона Пазняка за такім сталом перамоваў. Ваша ацэнка? При всей павазе до Зенона Станиславовича, якую інституцыйную структуру он зараз прадстаўляе? Вы мяне пытаецеся? Да, або Ольгу Карач. Таму што калі мы кажам пра фармаванне дэлегацыі з нашага боку, гэта ж не фармаванне, мне падабаецца, не падабаецца, паважаю, не паважаю, люблю, не люблю і гэтак далей. Гэта все суб'ектыўныя ацэначныя меркаванні людзей, якіх можа быць бесконцая колькасць. Я лічу, што павінен быў чёткі крытэр. Гэты крытэр – гэта наяўнасць інстытуцыянальных міжнародна прызнаных структур. Таких структур я ведаю три. Яшчэ раз, пры ўсей павазе да Зенона Станиславовича, абсалютна шчырай, пры тым, што я абсалютна упэўнены ў яго велізарнай ролі у фармаванні сучаснай беларускай нацыі і дзяржаватворчасці, тым не менш, я упэўнены, што нам што патрэбен чёткі крытэр, а не просто адзін сказаў то, другі сказаў гэта і гэтак далей. Што калі мы пойдзем, падабаецца, не падабаецца, то будзе бардак і вінегрэт, і мы ніколі ні да чого не дамовімся. Я хацела задаць вам пытанне найбольш дыскутаванае. Якія інструменты сапраўды працуюць супраць рэжыму цяпер? Супраць рэжыму самы галоўны інструмент, які працуе зараз, гэта гісторыя, і час і гістарычны час. Гэта тыя праблемы, якія сам рэжым для сябе стварыў. Адмовіўшыся ад рэформаў, адмовіўшыся ад трансфармацыі і транзіту. Значит, другое – гэта дыпламатычныя інструменты. Трэцяе – гэта вайна і тое, што адбываецца ў рамках вайны. Ну і четвертое, я думаю, в бліжэйшы час, калі вайна працягнецца, а я думаю, што яна працягнецца, я сомневаюсь, што в Анкориджы, ну не в Анкориджы, на базе вайсковай удасца аб чымсьці дамовіцца на Аляске. Нават калі удасца дамовіцца Путіну і Трампу, я не уяўляю, як, ну вось мы бачым, що сёння патрабаванне з расійскага бока 4 обласці Украіны павінны перайсці ў склад Расійскай Федэрацыі, гэта у Канстытуцыі Расійскай Федэрацыі і гэтак далей, гэтак далей. Ну, я не уяўляю як прэзідэнт Украіны з гэтым пагадзіцца. Прычым не мае значэння, якое будзе прозвішча ў гэтага прэзідэнта. Зеленскі, не Зеленскі, якое заўгодна. Таму што праблема не ў прэзідэнты, а ў украінскім грамадстве. І калі, значыць, нават калі будзе якое-то прыпыненне агню, то гэта будзе не мір, а перемир'е.
магчыма нават на некалькі год, але ўсё роўна перамір'е, а не мір. І ўсё тое застаецца, тыя ж праблемы актуалізуюцца праз які-то час пасля перапынку, звязанага, напрыклад, з перамір'ем. І вось гэта адна з таксама з велізарных праблем для Лукашенка. Мы бачым па яго інтэрв'ю і па яго рыторыкі, што ён сам гэта разумее. Шмат гаворыцца пра акно магчымасці, геапалітычнае акно магчымасцяў для Беларусі, для пераменаў у Беларусі. Гэта рэдкія моманты, і на той жа канферэнцыі шмат гаварылася пра тое, што калі гэты момант будзе, яго трэба скарыстаць. Што можа стаць такім акном магчымасці цяпер? Таким окном магчымасцей могуць стаць выбары, можа стаць смерць Лукашенко, калі ён дацягне да сваёй фізічнай смерці. Таким окном магчымасці можа стаць любы крызіс, які ўспыхне. Значыць, ніхто ніколі не змог прадказаць, калі крыза перайдзе ў рэвалюцыю. Значыць, такіх крыз можа быць шмат. Но мне падаецца, што галоўнае гэта не спроба угадаць, што непасрэдна можа стаць трыгерам, які справакуе крызу і акно магчымасці. А неабходнасць зрабіць аналіз падзей, якія адбываліся нават не з 20-го, а я б сказаў, ну, па-нармальнаму, як я люблю казаць, з 1863 года, ну, хаця б з 90-91-го. Таму што, на жаль, наша нацыя ходзе па коле. І кола гэта вельмі простае. Вырастае новае пакаленне, якое, ну, часам яно там можа праходзіць і 30, і 40 год, часам 10 год, 5 год. Вырастае новае пакаленне, якое кажа: о, а зараз мы вам пакажам, як рабіць рэвалюцыю, як змагацца з расійскай імперыяй, таму што вы старыя дурныя, нічога не разумееце. І яно робіць усе тыя ж памылкі, якія рабілі папярэднікі. Пасля гэтае пакаленне ідзе пад нож, ідзе в эміграцыю, ідзе ў Сібір, ідзе за краты. І у нас узнікае там зацішаны некаторы час. Пакуль мы не зразумеем, што без аналіза і інкарпарацыі досведа, які адбыўся папярэднікамі, тыя, хто будуць за імі, вымушаны будуць паўтараць усё тыя ж памылкі, ну, значыць, наша нацыя не саспела і культурна недастаткова, у сэнсе палітычнай культуры недастаткова адукаваная, каб быць гатовай да стварэння сучаснай беларускай палітычнай нацыі, яшчэ раз, менавіта палітычнай нацыі і сучаснай беларускай незалежнай суверэннай дзяржавы. Я свядома, я прашу прабачэння, я свядома не сказаў у гэтай формуле дэмакратычнай, таму што я не упэўнены, што вось тая дзяржава, якая можа ўзнікнуць як нацыянальная і суверэнная, не абавязкова адразу на першых этапах свайго існавання будзе абсалютна дэмакратычнай. Ці магчымая Беларусь без Александра Лукашэнкі, я маю на ўвазе не толькі як асоба, але без ягонай спадчыны, без усяго таго, што ён укараняў столькі гадоў. Як шмат, калі біблейскую метафору выкарыстоўваць, трэба вадзіць беларусаў па пустыні, каб вот гэтая спадчына выкаранілася? Ну, калі казаць пра метафору, то засталося ўсяго 5 год, 35 уже ходзім. Значыць, але калі казаць сур'ёзна, то, ну, разумееце, гэта частка беларускай гісторыі, якая нікуды не дзенецца. І праблема, вось, я учора, я не памятаю, калі Александр Меленкевич выступаў на Еврорадио, но я быў здзіўлены з тым, што нашы думкі з ім у значнай ступені супадаюць. Ён казаў пра вось некалькі сітуацый на канферэнцыі, калі як бы вось лукашызм лезе нават з беларускіх дэмакратычных сілаў. І нават не проста з дэмакратычных сілаў, а лепшых людзей дэмакратычных сілаў, якія прысутнічалі на канферэнцыі. Калі эта праблема, мне падаецца, звязаная с адсутнасцю, я абсолютно пагаджуся с Меленкевичем, с адсутнасцю досведа жыцця ў дэмакратычным грамадстве, з тым, што у нас вельмі цяжка прымаецца інакавасць, што значная частка нават там беларускіх людзей, беларусаў і ў эміграцыі, і ты, якія пазіцыянуюць себе як дэмакраты, і ўсё цудоўнае, яны не гатовы прызнаць права на інакавасць, на іншую думку, на іншую пазіцыю, на іншыя падыходы. Гэта не абавязкова значыць прыняць яе, но просто суіснаваць з ёй і дамагацца таго, каб узніклі тое, што называецца дзіл, то есть дамоўленасць паміж значыць, рознымі часткамі беларускага
грамадства, хотя б внутри нават вот этого демократычнага руха. Міленкевич кажа, што гэта праблема з адсутнасцю досведу жыцця ў дэмакратычных краінах. Магчыма. Таму, колькі каб гэта прайшло, не ведаю, колькі трэба, каб узнік гэты досвед. Ён пакрыху ўзнікае, у тым ліку, напрыклад, праз каардынацыйную раду. Да, крывая, касая, мала людзей прыняла ўдзел у выбарах, вельмі шмат недахопаў, ёсць скандалы, мы ведаем, што там адбылося са спікеркай. Тым не менш, гэта, я не ведаю, як яшчэ людзі могуць, немаўлятка можа навучыцца хадзіць, калі яно не пачне ползаць і ўставаць на две нагі. Да, яно будзе падаць, разбіваць нос, але іншага шляху, наверное, не існуе. Вы працяглы час былі, не працяглы час, некаторы час былі палітычным прадстаўніком палка імя Каўстуся Каліноўскага ва ўкраіне, цяпер намеснік прадстаўніка аб'яднанага пераходнага кабінета ў абароне нацыянальнай бяспецы. У чым вы бачыце ролю і місію палка Каліноўскага ў гэтым 2025 годзе? Давайте пачнем, у чым я бачу ролю і місію палка Каліноўскага гістарычную, якую, як мне падаецца, полк Каліноўскага выканаў. Значит, тут есть некалькі абсалютна гістарычных частак. Першае. Полк Каліноўскага і бойцы, якія былі у ім, абаранілі гонар і годнасць беларускага народа і беларускай нацыі. Перш за ўсё паказаўшы не толькі ўсяму свету, но і украінцам, што беларусы гэта не толькі тыя, хто дазваляюць запускаць ракеты, летакі і прапускаць расійскіх вайскоўцаў пра сваю тэрыторыю, але і тыя людзі, хто змагаецца бок о бок з украінцамі супраць агрэсіі. Другая роля. Гэта тое, што полк Каліноўскага пачаў і, я думаю, разрушыў тыя табу, якія былі сацыяльна-псіхалагічныя. Табу на выкарыстанне гвалту і супраціў агрэсіі. Трэцяе. Гэта тое, што полк Каліноўскага разбурыў табу пра тое, што беларусы не могуць там страляць у прадстаўнікоў Расійскай Федэрацыі, калі тыя пачынаюць агрэсію. Вось гэта тры асноўныя гістарычныя ролі, якія полк Каліноўскага выканаў з моменту свайго ўзнікнення і нават пачынаючы яшчэ з АТО, з тактычнай групы Беларусь, з беларускіх добраахвотнікаў у АТО, таму што мы пра гэта часам забываем, але калі б не было іх, то не было б палка у том выдзе, як ён склаўся. І гэтая ж, так сказаць, гістарычная роля у палка застаецца і зараз. Другой момант, як мне падаецца, зараз перед полком Каліноўскага стаіць пытанне пра тое, чы зможа полк Каліноўскага як адзінка вайсковая не тое, што пераўтварыцца, а спрыяць узнікненню грамадска-палітычнага руха, які і зможа стаць тым рухавіком і тым інструментам, якога не хапіла ў 20-м для таго, каб перамагчы. Каб пры наступнай крызе, пры наступнай спробе зрабіць рэвалюцыю беларусы змаглі дарабіць тое, што не дарабілі ў 20-м годзе. Вот былы намеснік камандзіра палка Каліноўскага Вадзім Кабанчук, цяпер прадстаўнік кабінету абароне і нацыянальнай бяспецы, нядаўна гаварыў пра тое, што цяпер бойцы палка Каліноўскага больш не выконваюць штурмавыя задачы, што яны засяродзіліся на працы з беспілотнымі сістэмамі, на падтрымцы, і такое рашэнне паводле Кабанчука прынялі, каб зберагчы асабісты склад. Маглі б вы больш трошкі расказаць пра тое, як цяпер ваююць каліноўцы, натуральна не называючы ні месцы, што, а наколькі вялікае гэта падраздзяленне цяпер? Усё, што датычыцца вайсковага складніка, звязанага са зброяй, з баявымі дзеяннямі, з асабістым складам, з прызначэннямі і гэтак далей, гэта ўсё пытанне, якія каментуе выключна Вадзім Михайлович Кабанчук, які мае значна больш досвед, чым я ў гэтай галіне, і значна большую экспертызу. Мне пытанне да вас яшчэ такое. Мы будзем гаварыць пра будучыню. Як вы мяркуеце, дзе цяпер, у якой краіне знаходзіцца будучы прэзідэнт ці будучы кіраўнік Беларусі? Понятия не имею, тому что он может знаходиться где заўгодна. І я не ўпэўнены, што ў будучай Беларусі захаваецца пасада прэзідэнта, а калі захаваецца, то якія там будуць функцыі. Больш за тое, мне падаецца, што гэта не прынцыпова, дзе знаходзіцца гэты будучы прэзідэнт. Прынцыпова, які ён будзе. І самае важнае,
што грамадства дазволіць і не дазволіць гэтаму прэзідэнту рабіць. Вы гаварылі пра тое, што паўтарэнне падзеяў 2020 году, але ў іншым фармаце, ну але як паўстанне, як рэвалюцыя мае адбыцца і адбудзецца. Калі казаць пра тых, хто стане асновай пра людзей, то гэта, ну, праўдападобна, гэта людзі, якія цяпер знаходзяцца ў Беларусі. І ёсць вялікая колькасць людзей, якія знаходзяцца за мяжой, якія дазваляюць сябе, нягледзячы на ўсе небяспекі, публічнасць. Вялікая частка людзей гэтай публічнасці сябе не дазваляе. Як вам падаецца, наколькі сувязь паміж людзьмі, якія з'ехалі, якія спрабуюць нешта рабіць, і сувязь з тымі, хто засталіся, наколькі гэта трывалая сувязь? Гэта як бы вот, ну, зараз цяпер два працэсы, якія адбываюцца паралельна самі па сабе. Ну, простое, што рэжым таксама даволі шмат робіць, каб спыніць гэтую камунікацыю. Ну, калі вы паглядзіце на гісторыю рэвалюцыйных рухаў, рэвалюцыі і зменаў у разных грамадствах, то вы пабачыце, што даволі шмат прыкладаў, калі апазіцыя вымушана з'язджаць в эміграцыю, падчас крызы вяртаецца і робяцца новыя ўлады. Наколькі гэта трывалая сувязь? Гэта, мне падаецца, што мы назіраем два працэсы. Працэс, праз які я праходзіў сам, таму што давно знаходжуся ў эміграцыі. Значыць, тут гэта абсалютна індывідуальная рэч. Камусьці удаецца захаваць звязок з радзімай, разуменне, што адбываецца на зямлі, што адбываецца ў Беларусі, што адбываецца ў грамадстве. Камусьці не. З другого боку, ідэя і вось гэта тэхналогія дыскрэдытацыі усіх з'ехаўшых, як упырхлікі, уехалі, значыць, вас няма ў Беларусі, вы здраднікі, не маеце права нічога казаць, гэта даволі эфектыўная тэхналогія, якая выкарыстоўваецца Камітетам дзяржбяспекі і іншымі спецыяльнымі службамі Рэспублікі Беларусь дзесяцігоддзямі. Я хотела задать вам трошки асабістае, хаця это не зусім асабістае пытанне. Вы паводле прафесіі доктар-псіхіятр. В 99 ці 2000 годзе вы паставілі гэты дыягназ Александру Лукашэнку, які быў надрукаваны у газеце «Свабода». Пазней вы з'ехалі, вас можна было назваць грамадскім дзеячом. Цяпер вы палітык, вы пайшлі ў палітыку, вы сталі часткай структуры аб'яднанага пераходнага кабінету. Чаму вы вырашылі гэта зрабіць? Каб скончыць тое, што пачаў тады. Таму што тады я быў малады, дурны і наіўны. Мне падавалася, што вось яно ж все зразумела, вот людзі проста не бачаць, трэба людзям даць ведаць пра праўду. Гэта не была нацяжка, гэта не была спекуляцыя. Пасля я зразумеў, што все гэта так не працуе і ёсць аб'ектыўныя працэсы. А вярнуўся ў палітыку чаму? Таму што мне падаецца, што беларусы як нацыя дастойны лепшага жыцця, лепшай сістэмы, лепшага кіравання, лепшых заробкаў і больш цывілізаванага лёса, які немагчымы, калі беларус знікне і стане часткай Расійскай Федэрацыі. Беларусы, как я бачу в эміграцыі шмат гадоў, назіраючы, асабліва ў Нью-Йорке, за десяткамі, калі не сотнямі нацыянальных групаў, пры ўсіх недахопах я не ідэалізую беларусаў. Тым не менш, беларусы по сваёй ментальнасці, культуры, по мове абсалютна еўрапейская, нармальная, звычайная еўрапейская нацыя, якая лёс якой павінен быць у Европе і лёс якой павінен быць з захадам і з лепшымі умовамі жыцця, працы, бяспекі, ну і всего астатняго. То есть гэта для нас натуральна. І Беларусь павінна вярнуцца туды, адкуль мы гістарычна і пачыналі. І людзі гэтага дастойны. І яны абсалютна гатовыя да гэтага. Дзе вы бачыце сябе, дзе вы бачыце дэмакратычныя сілы Беларусь праз 5 гадоў? Якой будзе Беларусь праз 5 гадоў? Слухайце, я не люблю гэтае пытанне, як задаюць на інтэрв'ю, калі вы прыйдзеце ў нашу кампанію, кім вы будзеце працаваць. 5 год для лёса чалавека гэта вельмі вялікі срок, таму што жыццё абмежаванае. Для гістарычнага часу 5 год, 10 год гэта імгненне. Таму спрабаваць рабіць прагнозы так сабе ідэя. Калі ў Беларусі адбудуцца змены, то я спадзяюся бачыць сябе ў Беларусі. Калі не адбудуцца, ну тады пабачым. Цяжка сказаць, што і як будзе. Змены я маю на ўвазе, калі нават не дэмакратызацыя, это хаця бы пачатак транзіту.
Дзякуй вялікі, Дмітрий, што прыйшлі ў жывы эфір Піку Свабоды, падзяліліся вашым бачаннем, вашай экспертызай. Мы былі ў жывым эфіры з намеснікам прадстаўніка ў абароне нацыянальнай бяспецы аб'яднанага пераходнага кабінету Дмітрыем Шчыгельскім. Дзякуй за запрашэнне. Жыве Беларусь, слава Украіне. З вами была Ганна Соус. Заставайцеся са свабодай і ў бяспецы.